Со святом 1 мая. У России заборонили слово с 3 літр. Хотел померти от яду, а помер от кули. Лукашенко закликал набить у Парижа морды. Набей им морду. Покажи, что ты настоящий белорус. Лукашенко заборонил будовать палацы. Там не должно быть излишеств дворцов. Вот это главное. Лукашенко загадал жесточайше разобраться с выпускными у школах. Да возьмите это жестоко на контроль. Это должен быть праздник. Лукашенко Что отказал на наши наш выпуск эти набить. беглые мерзавцы озаботились, что у нас камни собирают люди. Якая профессия у Беларусі самая каштоўная? Вітаем вас, сябры! У нас першы выпуск апошняга вясенняга месяца. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Найперш віншуем вас з першамайскім святам. Гэта свята афіцыйна адзначаецца ў 91 краіне свету, хоць і называецца крыху па-рознаму. Гісторыя свята пачынаецца яшчэ ў 19 стагоддзі. 1 мая 1886 года анархісты Злучаных Штатаў зладзілі масавыя дэманстрацыі працоўных, якія патрабавалі 8-гадзіннага працоўнага дня. Дэманстрацыі працягваліся некалькі дзён. У выніку разгону тых дэманстрацый былі ахвяры як з боку працоўных, так і з паліцэйскіх. Пасля за выбух бомбу, якую дэманстранты кінулі ў паліцыю, 7 анархістаў былі асуджаныя да смяротнага пакарання. Як пасля выявілася, яны былі невінаватыя. У памяць аб гэтым парыжскі кангрэс другого інтэрнацыяналу, што праходзіў у ліпені 1889 года, па прапанове амерыканскіх працоўных, якія запланавалі сваю забастоўку на 1 мая наступнага года, аб'явіў гэты дзень днём салідарнасці працоўных усяго свету. У расійскай імперыі першыя працоўныя дэманстрацыі прайшлі ў Варшаве ў тым жа 1890 годзе. У наступныя гады адзначэнне 1 мая распаўсюдзілася на іншыя гарады імперыі. У 1917 годзе да ўлады прыйшлі бальшавікі, якія зрабілі свята 1 мая выходным днём, а з 1928 года выходным стаў і наступны дзень. Гэта была своеасаблівая камуністычная Пасха, таму і адзначалася свята з вялікім размахам. Зараз свята шмат у чым згубіла першаснае значэнне, але працягвае адзначацца ў розных краінах свету, як свята працы і вясны. Таму са святам вас! Доўгі час першамайскім лозунгам у Савецкім Саюзе быў «Мір, праца, май», які па-расейску гучаў як «Мір, труд, май». Але з пачаткам вайны ва ўкраіне адно слова з 3 літар стала экстрэмісцкім і яго забаранілі. Вядома ж не тое, што звычайна пішуць на платах. Яно зараз якраз у пашане. А вось слова «мір» трапіла ў апалу. Замест слова з 3 літар у Санкт-Петербургу напісалі слова з 5 літар. Так выглядае зараз піцерскі першамайскі плакат. Засталося яшчэ тэрмінова змяніць або наогул забараніць плацежную сістэму «Мір». Месяц таму расейскі камерсант наязджаў на ўрад Лукашэнкі, што ў Беларусі могуць забараніць расейскія карты «Мір». Як аказалася, у Лукашэнкі нутром адчулі, што гэта экстрэмізм. А вось такі плакат павесілі ў волжскім горадзе Тольятти. Цікава, якую дынастыю там мелі на ўвазе? Пуцін жа яшчэ нібы не мае сына. Такі плакат падышоў бы Лукашэнку або Кадырову ў Грозным. Рамзан Кадыров, пераняўшы ўладу ад бацькі, зараз якраз перажывае, як перадаць яе свайму сыну. Дык не толькі слова з 3 літар забаронена ў Расіі, забароненае там слова і з 5. Слова гэта «вайна», якую сарамліва называюць СВО, і нават расшыфроўку прыдумалі. Але як па мне, то слова «смерць» там больш дарэчы. А як жа быць з культавым раманам Талстога «Вайна і мір»? А слова ж «мір» у расейцаў яшчэ азначае і свет? Таксама трэба нейкі заменнік выдумляць. І яшчэ адна навіна з Петербургу, які пакуль яшчэ не перайменавалі ў Пуцінбург. Ёсць вядомы анекдот, як мужику надоело жыць, і ён вырашыў павесіцца. Выбраў он дрэва на беразе ракі, завязаў за сук вяроўку і скочыў у пятлю. Сук абламаўся, мужик боўтнуўся ў ваду, вылез на бераг і кажа, мацюкаючыся: «За это праклятае вешанне ледь не ўтапіўся». А вось жыхару расейскай паўночнай сталіцы ў гэтым плане пашанцавала больш. Раніцай 26 красавіка ў адзін з паліцэйскіх участкаў Санкт-Петербурга паступіла паведамленне аб тым, што ў адной з кватэр дома па англійскім праспекце мужчына паспрабаваў сябе атруціць. На месцы неадкладна прыбылі работнікі хуткай дапамогі і паліцыі.
Але калі паліцыянты пачалі заходзіць у кватэру, гаспадар дастаў з-пад падушкі пісталет і адкрыў па іх агонь. У выніку ён параніў паліцыянта ў плячо. Яго калега стрэліў у адказ і забіў мужчыну. Параненага паліцыянта даставілі ў бальніцу. Такім чынам, паліцыянты ўсё ж дапамаглі мужчыну. Той усё ж адправіўся на той свет. Не ад атруты, дык ад кулі. Тым часам Лукашенка, ачуняўшы пасля сходу, адправіўся ў традыцыйную паездку па раёнах, што пацярпелі ад чарнобыльскай аварыі. У гэтым годзе ён адправіўся на Магілёўшчыну. Там яго спыталі наконт удзелу беларускіх спартсменаў у алімпійскіх гульнях, якія ў гэтым годзе пройдуць у Парыжы. Той адказаў, што аддаў это пытанне на вырашэнне саміх спартсменаў. Это дело спортсмена. Если он решит участвовать на Олимпиаде, он еще злее будет. Вы же понимаете, настроение и злость в спорте это немаловажное имеет значение. Но если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Покажи, что ты настоящий белорус. Вось так, свою доску. І выказваецца не як прэзідэнт краіны, якім сябе лічыць, а як сапраўдны забулдыга з тых жа Касцюковічаў. Ведь неизвестно, что у человека на самом деле. Лицо или морда. Пожалуй, что все-таки лицо. Так што хай рыхтуюцца ў Парыжы, прыедуць з усходу орды і наб'юць ім там морды. Некалі яшчэ на пачатку свайго кіравання Лукашенка забараніў у Беларусі пасаду прэзідэнта. Прэзідэнтам павінен быць толькі ён, як кіраўнік краіны. Кіраўнікоў арганізацый, фірмаў ды розных фондаў, якія называліся прэзідэнтамі, прымусілі памяняць назву сваіх пасадаў. Выключэнне было зробленае толькі для кіраўніка Нацыянальна-алімпійскага камітэту. Чаму? І таму, што яго ўзначальваў сам Лукашенка. Гэта пасада перайшла да яго сына Віктара, таму ў Беларусі зараз два прэзідэнты – бацька і сын. Ці пяройдзе да Віктара асноўная пасада, невядома. Можа, адразу будзе Коля? А пакуль Лукашенко забараніў будаваць палацы. Хочу предупредить публично всех. Там, где нужен центр хороший, там не должно быть излишеств дворцов. Вот это главное. Потому что денег лишних нет. Да афіцыйнай забароны яшчэ не дайшло, але это так, падрыхтоўка. Бо палац мусіць быць толькі адзін, у яго самога. А яшчэ ён вырашыў навесці жестачайшы парадак у правядзенні выпускных у школах. Бо і тут кляты захад вінаваты, навязаў сваю моду. Это плохо, это отвратительно. И я вот члены правительства здесь, руководитель администрации президента, возьмите это жестоко на контроль. Это должен быть праздник, куда идут девушка, парень, за руки взявшись, компанией, коллективом, попляшут, потанцуют и встретят рассвет. І зноў не прамінуў пахваліцца, які ён быў у маладосці разумны. Поступил в институт при таким великим конкурсе. Я поступал на исторический факультет, свой первый в Могилеве университет. 8,5 человек на одно место было. И тут не смог, каб не павялічыць свою значнасць. Інстытут назваў універсітэтам, хаця на яго афіцыйным сайце значыцца інстытут. Дык можа і конкурс быў меншы? Можа, наадварот, адзін ён быў на 8 месяцаў? Вядома ж, завезлі Лукашэнку і на поле, дзе ён паглядзеў, ідзе ўборка камянёў. Там ему паказалі аналагаўнетную машыну па збору камянёў, якая лепшая и таннейшая за польскую. Она даже дешевле на 40% той, что производится в той же Польше. Машина не уступает абсолютно никаким параметрам, она даже по каким-то частично и превосходит. Падобна, што Лукашэнку таки донеслі пры нашы выпускі навінаў, і ён на это адказаў. Где-то я прочитал в обзоры, что наши эти беглые мерзавцы озаботились, что у нас камни собирают люди, школьники, студенты, военные и прочее. А на Западе уже ж техніка ёсць для этого. На што далей ён сказаў, што тэхніка для збірання камянёў была нават тады, калі ён кіраваў саўгасам. Але школьнікаў было выкарыстоўваць танней, яны ж дарма збіраюць. Вось толькі меней тых школьнікаў з кожным годам. Затое не менее даносчыкаў. Нядаўна кіберпартызаны выклалі ў адкрыты доступ КДБшную базу даносаў за некалькі гадоў. Там ёсць шмат цікава. І даносы, і прапановы супрацы. Некаторыя гатовыя былі працаваць нават не за грошы,
Прычым даносілі не толькі грамадзяне Беларусі. Было там шмат расейцаў і нават жыхароў еўрапейскіх краін, тых, каго называюць карыснымі ідыётамі. Адзін з такіх карысных ідыётаў нават прапаноўваў вывезці Сцяпана Пуцілу з Варшавы, за што хацеў 300 000 еўра. Відаць, таварышы з КДБ яму ўсё ж не паверылі. А можа, грошай стала шкада? Але гэта наўрад ці. Можа, спадзяваліся, што паляціць як Пратасевіч над іх тэрыторыяй? Бо колькі грошай і рэпутацыі згубілі ў выніку пасадкі таго самалёта. А ўсё для чаго? Каб краіна атрымала ў выніку зваршчыка 3-я разраду. Дорага ж цэняць у Лукашэнкі зваршчыкаў, што на такія затраты ідуць. Цэлы аэрафлот на дно паклалі, а ўсё дзеля аднаго дыплома. На этом мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды, лайкі і каментары. Жадаем вам не быць даносчыкамі. Заставайцеся лепш сумленнымі людзьмі. І яшчэ раз з 1 маем. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце на наш канал, стаўце лайкі, пішыце каментары, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!